вечер, сябры. А у мяне сёння з самай раніцы нейкі маляўнічы настрой. Фломастер узяў і раптам так маляваць захацелася. Вось над Рысіным партрэтам працую, толькі яна пра гэта пакуль не ведае. Ты штосьці сказаў, Буслік? Я сказаў, што калыханка ўжо пачалася. З гледачамі павітайся. Ой, добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я табе падарунак хочу зрабіць, Рыся. Падарунак? Мне? Ага, твой партрэт. Ого! Падабаецца? Ну, не падабаецца. Што ты? Дзякуй за падарунак, Буслічак. А ты ўпэўнены, што гэта мой партрэт? Ну, такі атрымаўся. Ты чытала, а я тебе ціхенька маляваў. Сюрпрыз хацеў зрабіць. І сюрпрыз у цябе атрымаўся. Толькі на партрэце чамусьці не я, а малпа нейкая. Добра. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Рыся, Буслік, прывітанне. Салют, Данік. Рады бачыць цябе. А я вас. Данік, а можна я цябе намалюю? Бо сёння сам не ведаю, чаму ў мяне такі маляўнічы настрой. Ну, калі маляўнічы, я згодны. І будзе табе таксама ад мяне падарунак. Толькі ты сядзі спакойна, не круціся. Сяджу. Наш малы і мяне намаляваў. Вось, паглядзі. Буслік, прабач. Ой, дык гэта ж... Данік, не вырушыся, інакш партрэт не атрымаецца. Сядзі нерухома. Цяжка без рухаў сядзець. Усё, і табе падаруначак гатовы. Ой. Пакажы. Ну і ну. І галоўнае, так хутка ўсё малюецца, нібы хтосьці фломастер замест мяне па паперы водзіць. Чараўніцтва нейкая. Рыся, а табе не здаецца, што на гэтых партрэтах, які з нас пісаў Буслік, мы выглядаем як звычайныя малпы? Яшчэ як здаецца. Сам бачу, але я вас маляваў, а намаляваліся чамусьці малпы. Я ж кажу, чараўніцтва. А можа, уся справа ў гэтым фломастары? Яго раней у нас не было. Фломастер як фломастер, нічога асаблівага. Але я адчуваю, што тут хаваецца нейкая тайна. Буслік, а давай я цябе намалюю. Мяне? Ну, так. А ты ж раней не вельмі маляваць любіў. Тое было раней, а цяпер усё інакш. Ой, Данік, табе хтосьці тэлефануе. А, чую, толькі не магу кінуць маляванне. Фломастер нібы прыклеіўся да рукі. Але ж гэта неветліва. Адказвай. Ці давай я ўключу гучную сувязь. Анна, уключай. Оп! Ну, нарэшце я з вами звязалася. Прывітанне, сябры. Вы мяне чуеце? Тут дрэнная сувязь. Эліначка, прывітанне, а ты дзе? Я ў Бразіліі сярод дзікіх малпаў. Ого! Курсавую працу Марсу Нептунавічу пішу. А вы там мой касмічны фломастер не бачылі? Я праграму яму задала малюнкі малпаў намаляваць. І забыла яго недзе. Тут твой фломастер, Эліна. І малюнкі малпаў таксама. Вось яшчэ адна малпа намалявалася замест Бусліка. Ну, добра тады. Дзякуй, заўтра забяру. Пакуль! Да пабачэння. Цяпер зразумела, чаму ў нас адны малпы маляваліся. Просто самамалюючы касмічны фломастер па заданай Элінай праграме працаваў. Не перастаю здзіўляцца касмічным тэхналогіям. Ага, фломастеры самі малююць тое, што патрабуецца, як роботы. А давайте і мы Эліне заўтра дапаможам яе курсавую працу дарабіць. Розныя цікавыя звесткі пра малпаў раскажам. Добрая прапанова, Рыся. Хто з вас што ведае пра гэтых жывёл? Я ведаю, што малпы, калі бачаць сваё адлюстраванне ў люстэрцы, дык разумеюць, што гэта яны. Правільна, Буслічак. А гэта могуць разумець нямногія жывёлы. А я чула, што ажно 32 малпы ляталі ў космас. Было такое, Рыся.
малпы-касманаўты вельмі дапамагалі людзям у асваенні касмічнай прасторы. Здорово, я про гэта не ведаў. А яшчэ малпы могуць размаўляць на мове жэстаў. Жартуеш? Ніколечкі. Былі выпадкі, калі малпы, якіх навучылі мове жэстаў, расказвалі пра свае пачуцці і нават жартавалі. Думаю, Эліне і яе настаўніку Марсу Нептунавічу будзе цікава пра гэта даведацца. Я ў гэтым упэўнены. А зараз давайце мульцікі глядзець, бо гледачы ж чакаюць. Я вось тут подумала, а што, калі мне касцюм малпы зрабіць? А што, Рыся, з цябе добрая малпа атрымаецца, грацыёзная. Дякуй за комплімент, буслічак. Ну а зараз вам і нашым гледачам трэба рыхтавацца да адпачынку. Зубкі чысцім Тварыкі і лапкі мыем. і адпраўляемся ў ложачкі. Рмаў. Добрай усім ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.